Добрага ранку, сябры. Прывітанне ўсім, а мы тут з Лесікам парадак у нашай пошце наводзім. Вось тут малюнкі адказы на мульцівіктарыны. Тут лісты гледачоў на разважалкі. А тут пытанні, якія вы нам задавалі. Здорава, што ў нас так много гледачоў, правда? Так, Макс. Дзякуй вам, дзяўчынкі і хлопчыкі, што кожную раніцу вы з намі і што прымаеце такі актыўны ўдзел у нашых конкурсах і віктарынах. І што самі пытанні нам задаяце. Ля-ля-ля, ры-ры-ры, добрай раніцы, сябры. Салют, Кася. Прывітанне, чаму спазняешся? У мяне была прычына. Якая? Я прыгажосць наводзіла. Спачатку ніяк не атрымлівалася, затое потым усё пайшло як па масле. І вось вынік. Як я вам? У сэнсе. Ну, ацаніце мой новы вобраз. Кася, нам не до твоих глупстваў. У нас справы больш важныя. Ах, вось вы як! Я для вас старалася, а вы лічыце, што гэта глупствы. Всё, я пакрыўдзілася. Кася. Адстаньце. І што рабіць будзем? Не хацелася б, каб раніца з надзьмутай Касі пачыналася. Зараз паспрабуем становішча выправіць. Ты мне толькі дапамагай. Максим, паглядзі, якая ў Касі сёння сукенка незвычайная. Ну, так, а мы спачатку не заўважылі. Так, і прычоска новая. Ой, яна ёй вельмі пасуе. Ой, а вы яшчэ на кветачку зірніце. Ой, прыгожая. Вам на самой справе ўсё падабаецца. Падабаецца. І ты прабач, што не адразу ацанілі твой новы вобраз. Для цябе ж кампліменты жыццёва неабходныя. Вядома, дзяўчынкі мяне зразумеюць. Правда, дзяўчынкі? Во, чулі? Чулі, чулі. І хлопчыкі, давайте будзем больш уважлівымі да дзяўчынак. Тое, што нам здаецца нязначным, для іх можа быць вельмі важным. Просто мы розныя. Гэта зразумела, але ж мульцікі дзяўчынкі і хлопчыкі аднолькава любяць. Пытайся, Макс. Тады запрашаю ўсіх паглядзець наш першы мультфільм. А давайте сёння я праведу віктарыну па пытаннях, якія даслалі нам нашы гледачы. Здорава, давай. А пытанні складаныя? Складаныя і розныя. А калі мы не адкажам? Не хвалюйся, Кася, падкажу, калі што. Добра, мы згодныя, Лесік. Тады пачынаем. І першае пытанне, якое даслалі нам гледачы, гучыць так. Куды хаваецца сонца, калі надыходзіць ноч? Час пайшоў. Думаем. Так. Яно ідзе адпачываць. А куды? Можа, кладзецца ў ложак? Уяўляеш, які яму вялізны ложак патрэбны? Ну, а ты што падказаў? За гарызонт сонейка хаваецца і свеціць на другім баку зямнога шара. Гэта ваш адказ? Так. Малайцы! Дзякуючы Максіму, вы атрымліваеце 1 бал. Ура! А цяпер другое пытанне нашых гледачоў. Ага. Чаму мядзведзі, якія жывуць на поўначы, белыя? Я ведаю, таму што на поўначы ўвесь час ляжыць снег, і белым мядзведзям лягчэй пад яго маскіравацца. Малайчына, Кася, правільны адказ. І вы атрымліваеце 2 бал. Ура! Як цікава, а ёсць яшчэ пытанне да гледачоў. Ёсць. Наступнае пытанне такое. Дзе знаходзіцца кватэра Карлсона? Ну, гэта ведае нават дашкольнік. Яна знаходзіцца на даху. Кася, гледачы, пэўна, пра горад пытаюцца. Ну, горад я не памятаю. Думайце, спачатку успомніце краіну. Швецыя? Так, а які горад з'яўляецца сталіцай Швецыі? Які? Трэба падумаць. Стокгольм? Няправільна, Максім. Ха, жартую, правільна. Зараз у гэтым горадзе знаходзіцца знакаміты музей Карлсона. І мы зноў атрымліваем бал. Мы малайцы, асабліва ты, Максім. Дарэчы, мне так падабаецца мульцік пра Карлсона. І мне. Калі хочаце, можам яго паглядзець разам з нашымі гледачамі. Пытайся, глядзім з задавальненнем.
Пакуль мультик ішоў, я некалькі цікавых фактаў пра кніжку і мультфільм пра Карлсона прачытаў. Рассказывай. Цікава, што ідэю стварэння Карлсона, які жыве на даху, шведскай пісьменніцы Астрид Лінгрен падказала яе дачка. Як гэта было? Аднойчы дзяўчынка расказала, што калі застаецца дома адна, у пакой праз акенца прылятае маленькі вясёлы чалавечак, які хаваецца за карцінай, калі з'яўляюцца дарослыя. Яна так фантазировала. Вядома. А письменница послухала дочку и написала историю про Карлсона, які так сподобался усім детям. Правильно, дарэчы, у Швецыі прозвішча Карлсон вельмі распаўсюджанае. Здорово! Вось каб я жила у Швеции и было у меня такое прозвище, ой, было б вельмі файна. Кася Карлсон. Усе б думали, что вы свояки. Ага, я ж так само усё солодкое люблю, як Карлсон. Дарэчы, каб вы ведалі, толькі ў мультфільме пра Карлсона ён любіць варэнне. А у кнізе что? Не? У кнізе любімымі стравамі Карлсона з'яўляюцца мясныя тэфтэлі і торт з узбітымі вяршкамі. Ой, як цікава! І я вось так само книжку напишу і придумаю якога-небудзь незвычайнага героя. Что думаете, у меня не отрымаецца? У тебе отрымаецца, бо ты у нас вядомая фантазёр. А для пісьменніка галоўная фантазія і палёт. Куды палёт? Нейкае спецыяльнае месца? Кася, Лесик про полет думки говорит. Ну гэта я запросто. Могу явіць і паляцець у думках куды заўгодна. Напрыклад, адпраўлюся зараз у госці да Мамонтяня. Чаму менавіта да яго? Просто цікава было б пазнаёміцца з тым, хто жыў на нашай планеце шмат стагоддзяў назад. Кася, а ты Мамонтяня выбрала таму, што прапануеш падвесці вынікі віктарыны па мульціку «Матуля для Мамонтяня»? Які ты здагадлівы, Лесічак. А мы давно хотели подвесці вынікі віктарыны. Сябры, нагадваем, што адной з нашых папярэдніх праграм мы задавалі вам пытанне па мульціку «Матуля для Мамонтяня». І гучала яно так. За што трымалася Мамонтяня, калі знайшло сваю матулю? Правильный отказ такі. Яно трымалася за матулин хвост. Мамонтенок очень боялся, что мама опять потеряется, поэтому потихоньку взял ее за хвостик. І вось паглядзіце на цудоўныя малюнкі пераможцаў гэтай віктарыны. Называем іх імёны. Лізачка і Костя Дроздовы. Лізе 4 гады, Косце амаль 3. Але не гледзячы на малы ўзрост, яны ўжо глядзяць наш добраранак і нават удзельнічаюць у конкурсах. Малайцы, так і далей трымаць. Як заўсёды ўзрадвала нас сваім пісьмом сям'я Кур'яновічаў з Мінска. Кірыл, Міраслаў і Анжалічка, прывітанне вам ад нас і ад мяне асабліва. У Ганны Сілко з Брэста таксама цудоўны малюнак. Дзякуй табе, Ганначка. А у Алесі Воробьёвай з аграгарадка Лясной Мінскай вобласці цэлая карціна. Глядзіш і ўяўляеш сабе пякучая сонейка і пальмы. Малайчына, Алеся. Усе нашы сённяшнія пераможцы атрымаюць прызы ад нас і часопіса «Умняша». А яшчэ мы дарым вам вясёлы мультфільм. Ой, і ўсё ж такі шкада, што з дзядулем Марозам мы амаль праз год сустрэнемся. За зімой вясна прыходзіць, потым лета, восень. І толькі за восенню зноў надыходзіць зіма. Я разумею, Лесік, не маленькая. Просто так хацела хутчэй вясну убачыць. А цяпер, калі засталіся апошнія зімовыя дні, мне раптам шкада зіму стала. Усяму свой час, Кася. Вось зараз час з гледачамі развітвацца. Сябры, наперадзе новы дзень. Няхай ён будзе цікавым і карысным. А яшчэ сонечным і вясёлым. А мы чакаем усіх зранку У нашым добраранку! Каб зарадзіць пазітывам і зрабіць ваш настрой яшчэ лепшым, вось як зараз!